У ефірі новини Вітебської області, у студії Марія Декан. Вітаю вас. Дапамога студатрадаў. Статус областной молодевой будоўлі присвоены Новополоцкому региональному комплексу по абыходжанні з твердыми коммунальными отходами. Пазбегнуць дэфіцыту другога хлеба. У Вітебской области на 300 гектаров павялічаны пасяўныя плошчы под бульбу. Поступленне з гарантыяй. Больш за 500 абітурыентаў па мэтавым накіраванні сёлета прыме Вітебскі дзяржаўны медыцынскі універсітэт. Прайсці спецыяльныя курсы і атрымаць пасведчанне. 40 парод сабак у Беларусі ўвайшлі ў пералік тых, што патрабуюць асаблівай адказнасці гаспадара. Новополоцкому региональному комплексу по абыходжанні з твердыми коммунальными отходами присвоены статус областной молодевой будоўлі. На гэтым объекте летом будут працаваць студэнцкія атрады паўночнага рэгіёна. Сёння полигон готовы на 70%. Ідзе монтаж сарціровачнага абсталявання і інжынерных камунікацый, добраўпарадкаванне тэрыторыі. У будынку наладжваюць вентыляцыю, электразабеспячэнне і сістэму пажаратушэння. Комплекс разместится на плошчы 27 гектаров и дазволіць сканцэнтраваць у адным месцы сістэму сартавання, перапрацоўкі і захавання адходаў. Параллельно проведению строительно-монтажных работ в основном сегодня упор идет на наружное благоустройство, это устройство всех необходимых подъездных путей, коммуникаций, а также площадок для компостирования отходов, для переработки отходов. Будут работать ребята из города Полоцка, Новополоцка, возможно, из других районов будут трудиться. Будут вспомогательные, строительные и подсобные работы. Начинаем приступать уже с июня месяца. Все лето у нас будет, скажем так, вот в этой стройке. Поэтому для ребят будут организованы мероприятия после рабочего времени. Как правило, те ребята, которые идут на такую статусную стройку, областную стройку, для них уже это не первый опыт работы. Берутся самые лучшие ребята, самые лучшие студенческие отряды для того, чтобы действительно нашей Витебской области сделать вот такой подарок своими руками. Новополоцкі комплекс по абыходжанні з твердыми коммунальными отходами планують запустить уже осенью. Полигон будет обслуговывать Новополоцк, Полоцк и прилеглые районы. Работа прадпрыемства такого масштабу дазволіць выкарыстоўваць больш за 60% твердых коммунальных отходов. Сёлета ў Вітебскай вобласці пасяўныя плошчы пад бульбу павялічаны на 300 гектараў. Адпаведнае рашэнне абласныя ўлады прынялі, каб пазбегнуць дэфіцыту другога хлеба на ўнутраным рынку і забяспечыць патрэбу насельніцтва якаснай прадукцыяй на ўвесь будучы год. Зараз пасадка бульбы ў паўночным рэгіёне завяршаецца. Пад гэтую культуру аграрыі занялі больш за 2100 гектараў плошчаў. Буйнейшы вытворца другога хлеба – Талачынскі кансервавы завод. Сярод раёнаў Вітебскі і Полацкі, дзе сёлета гаспадаркі павялічылі таксама плошчы бульбяных палеткаў. На сегодняшний день здесь, наверное, стоит больше вопросов в соблюдении технологии, наличии машин, оборудования и специализированных хранилищ, которые смогут обеспечить потом в межсезонный период переворку картофеля, его надлежащее хранение и отгрузку, то есть до июня месяца следующего года. В Витебской области присутствуют и все аттестованные овощехранилища. Холодильная камера также прошли соответствующую аттестацию на этот межсезонный период. Работа по аттестации и проверке холодильных камер на следующий межсезонный период будет проходить в июле-августе этого года. Ну, это так проходит каждый год. Как бы с этим проблем у нас не должно возникнуть. То есть на сегодняшний день наши технические возможности позволяют обеспечить сохранность картофеля на весь межсезонный период. Пасяўныя плошчы пад гародніну сёлета ў рэгіёне складаюць каля 300 гектараў. Аграрыі поўнасцю пасеялі цыбулю і моркву. На падыходзе буракі і капуста. Работы вядуцца на апошніх гектарах. Поступленне з гарантыяй. Больш за 500 абітурыентаў па мэтавым накіраванні сёлета прыме Вітебскі дзяржаўны медыцынскі універсітэт. Асаблівасць уступнай кампаніі гэтага года – павелічэнне колькасці бюджэтных месцаў, у тым ліку на умовах мэтавай падрыхтоўкі. Усяго на 4 факультэты ВДМУ – лячэбны, фармацэўтычны, стаматалагічны і педыятрычны – сёлета плануюць прыняць звыш 700 чалавек. Сярод тых, хто своечасова вырашыў павялічыць шансы на паступленне – студэнт-медык
медык Юрый Паўлаў. Ён ужо завяршае навучанне на бюджетнай аснове і загадзя ведае сваё будучае месца работы. Я поступал по-целевому осознанно. Я понимал все плюсы. В первую очередь, это статус молодого специалиста, который я получаю на 5 лет на первом рабочем месте. Это, соответственно, дополнительные выплаты. Также это одним из плюсов является то, что мне будут предоставлять обязательно жилье. С 1 августа я приду на свое первое рабочее место. Это интернатура в Минской областной клинической больнице врачом-интерным хирургом. Затем моя отработка будет в городе Червине, это Минская область, врач-хирург. Преимуществ достаточно много при поступлении на условиях целевой подготовки. Ну, во-первых, это гарантированное предоставление рабочего места и жилого помещения после окончания университета. Во-вторых, это предоставление всех социальных льгот в течение 5 лет. Это и материальные выплаты, и социально-бытовые льготы. И, конечно же, основным, наверное, преимуществом является более простая процедура поступления в университет. Прыём дакументаў у ВНУ Беларусі сёлета пачнецца 27 чэрвеня. Першымі абітурыентамі стануць пераможцы універсітэцкіх алімпіяд і тыя, хто плануе навучанне на умовах мэтавай падрыхтоўкі. У Полацкім дзяржуніверсітэце імя Еўфрасіні Полацкай з'явілася новая шматфункцыянальная прастора для камунікацыі і самарэалізацыі моладзі. Яе адкрылі ва ўрачыстай абстаноўцы. Памяшканне, якое доўгі час пуставала, студэнты мадэрнізавалі ўласнымі сіламі. Працавалі на працягу 2 месяцаў у вольны ад вучобы час. Замянілі падлогу, пафарбавалі сцены, вырабілі мэблю і дызайнерскія аб'екты для арт-прасторы. Цяпер маладыя людзі змогуць адпачыць і арганізаваць студэнцкія мерапрыемствы ў новай зале. Памяшканне падзелена на некалькі лакацый. Міні-кінатэатр, тэрыторыя для настольных і актыўных гульняў, арт-зона для творчых майстар-класаў і трэнінгаў, кафэ-бар і пляцоўка з круглым сталом для тэматычных сустрэч і студэнцкіх сходаў. Инициатива исходила исключительно из студентов. Они предложили о том, что вот место, где им нужно место, локации, где бы они могли обмениться мнениями, встречаться, обсуждать, проводить время, мы их поддержали. Они создали локацию своими силами, реализовав проект «Студ ремонт 2025». Принимали участие студенты инженерно-строительного, механико-технологического факультетов. В основном это первокурсники, у которых было много энтузиазма, навыков особо никаких, но зато было желание сделать пространство молодежным, креативным. Я являюсь организатором волонтерской акции «Стань донором и спаси жизнь». Стали участниками более 60 студентов. И почти 1500 рублей было собрано добровольно студентами на реализацию других волонтерских проектов. И мы очень рады, что эти деньги пошли на такое доброе, хорошее дело. На цырымоніі адкрыцця новай прасторы кіраўніцтва універсітэта ўручыла студэнтам падзякі. Іх атрымалі арганізатары акцыі «Стань донарам», якія сабралі частку сродкаў на ўладкаванне моладзевай прасторы, а таксама студэнты, якія рэалізавалі праект. 80-годдзе вялікай перамогі прысвячаецца. У новай кнізе віцебскай пісьменніцы і паэткі Вольгі Русілкі упершыню надрукаваны вершы пра вялікую айчынную вайну. Зборнік котра прэзентавалі ў абласной бібліятэцы. Назва падказка да асноўнай тэмы – малой радзімы. Котра рака, якая працякае ў Шчучынскім раёне, дзе нарадзілася аўтар. Большасць твораў у яе новым зборніку пра прыгажосць, прыроду і гісторыю беларускай глыбінкі. Як лірычны кліч пра вяртанне да вытокаў. Дарэчы, у новай кнізе Вольгі Русілкі прысутнічаюць і жанравыя эксперыменты. У кнізе ёсць і паэзія, і проза, што таксама, можа, трошкі нечакана, бо звычайна мяне уяўляюць паэткай. А тут я яшчэ прадставіла сябе як празаік. Прычым проза гумарыстычная, мне самой яна падабаецца, я вельмі спадзяюся, што спадабаецца і чытачам. Я хорошо знакома с Ольгой Ивановной, она была моим преподавателем на 2-м курсе по курсовой работе. Я сама начала писать стихи, можно сказать, под ее руководством. Она очень меня вдохновила, подала пример. Яна вельмі цёплая, вельмі кранальна гаворыць пра сваю малую радзіму, пра вершты. Вот эту кніжку апошнюю «Котра».
І гэтым яна падкупіла. І мы вельмі рады, што мы сустрэліся з Оляй Івановнай Русілкай. Ольга Русілка застаецца вернай і жаночай лірыцы. Творы, прысвечаныя тэме мацярынства, сям'і, кахання і любімай справы, таксама можна знайсці ў кнізе Котра. Дарэчы, яна 5-я па ліку ў бібліяграфіі пісьменніцы. Калі выхаванне абавязковае, 40 парод сабак у Беларусі ўвайшлі ў пералік тых, што патрабуюць асаблівай адказнасці гаспадара. Нямецкая аўчарка, лабай, ротвейлер. Іх уладальнікам неабходна прайсці спецыяльныя курсы і атрымаць пасведчанне. Такая норма ўтрымліваецца ў законе аб адказных адносінах да жывёл. З'явіўся і новы тэрмін – небяспечны сабака. Каго аднеслі да гэтай катэгорыі і як праходзіць навучанне з кінолагам, даведаліся нашы карэспандэнты. Як выхаваць паслухмянага сабаку, кінолог з 12-гадовым стажам Іван Гылка ведае з практыкі і паказвае уладальнікам чатырохлапах. Выкананне базавых каманд, сацыялізацыя і поўнае ўзаемаразуменне з гаспадаром. Гэта неабходныя крытэрыі для атрымання пасведчання аб праходжанні спецыялізаваных курсаў. Бесплатныя заняткі ў клубе службовай сабакагадоўлі праходзяць кожную нядзелю. Яны групавыя, урокі для сабак розных парод. У сваім падыходзе кінолог адзначае строгасць. Гатаванец павінны разумець, калі з ім гуляюць, а калі трэба слухацца і дакладна выконваць каманды. Группа тоже полезная, это социализация. Так как отдать маленького ребенка в садик, да, и они здесь учатся, смотрят. Моя задача научить собаку различным командам. Это команда «фу», «ко мне» и подобное. Лежать, сидеть, стоять и тому подобное. Потому что с 25 года им нужно будет документ о регистрации собаки. Этот документ они могут у нас получить. Официальная организация, все как положено. Они бесплатно занимаются. Я смотрю, что собака адекватна, я им выдаю документ. Гаспадыня кані курса Алеся пасля пакупкі шчанюка амаль адразу звярнулася за дапамогай да прафесіяналаў. Змены ў паводзінах Геры ўбачыла хутка. Яна стала больш паслухмянай, цяпер лепш разумее гаспадыню. После того, как мы пришли на курсы, я свою собаку узнала с другой стороны, потому что это как ребенок, ты познаешь вместе с ним мир, с собакой с этой. И поведение собаки в общественности с других собак, также опасных или не опасных, это, видно-то тоже видно сразу все. Нямецкая аўчарка, лабай, бультэр'ер, ротвейлер. Усяго ў спісе 40 парод, якія патрабуюць асаблівай адказнасці гаспадара. Да іх адносяцца гібрыды і метісы гіганцкіх памераў, звыш 70 сантыметраў карку. У законе з'явіўся і новы тэрмін – небяспечныя сабакі. Тыя, што прычынілі шкоду чалавеку або іншаму сабаку. Іх гаспадары абавязаны прайсці спецыяльныя кіналагічныя курсы. Лицо, заинтересованное в прохождении курсов, они обращаются ко мне, предоставляют паспорт. Также они должны предоставить справку о том, что они не стоят на учете по психиатрическим заболеваниям, и документ из милиции, то, что они не были замечены в случаях жестокого обращения с животными. Если не пройдены курсы, то есть в течение 3 месяцев с момента покупки собаки, либо если собака была куплена до 1 января 2025 года, хозяин должен пройти курс до 1 июля 2025 года. Если курс не пройден, собака может быть изъята. Также на владельца будет применена административная ответственность в виде штрафа. Закон таксама вызначае, каму нельга набываць ва ўласнасць сабак дадзеных парод. Ёсць у ім яшчэ шэраг нормаў, якія ўладальнікам чатырохлапах неабходна ведаць. Мікіта Пярцоў, Антон Левін, навіны Віцебск. Атлетызм і грацыя. Кубак Рэспублікі Беларусь па спартыўнай акрабатыцы сабраў больш за 60 спартсменаў з Віцебскай, Брэсцкай, Гомельскай абласцей і горада Мінска. На спаборніцтвах лідарства аспрэчваюць мацнейшыя атлеты краіны, прадстаўнікі нацыянальнай каманды Беларусі. Гэта старт свайго роду вынік навучальнага года. Спартсмены дэманструюць праграмы і нарматывы рознай складанасці. Сінхроннасць рухаў, пластычнасць і напоўненасць праграм, дакладнасць кожнага дзеяння. За ўсім пильно назирая судейская коллегия. Занимаюсь 3 года спортом, именно акробатикой. Он мне нравится то, что, просто составы, пирамиды, вольтиж, просто по душе. На эти соревнования мы решили попробовать усложнить программу. Не совсем получилось все, как хотели, но мы будем стараться дальше. В нашей стране развивается акробатика в 5 областях. Конечно, маленькие дети с удовольствием идут во все спортивные школы. Но в
сложный вид спорта, сложно-координационный, и поэтому остаются сильнейшие. Идет борьба в таких видах акробатики, как женские пары, мужские пары, смешанные пары, женские тройки и мужские групповые упражнения. Это у нас самый такой зрелищный, можно сказать, вид. Очень сильная конкуренция у нас составляется в смешанных парах, где представлены, наверное, одни из самых сильнейших составов, можно сказать, даже мира. У пачатку мая ў падмаскоўным Адзінцове прайшоў галоўны старт сезона – міжнародны турнір па спартыўнай акрабатыцы. На ім беларускія спартсмены заваявалі 15 медалёў. Пасля невялікага перапынку спаборніцтвы ў Віцебску сталі для ўдзельнікаў магчымасцю адтачыць навыкі. А для трэнерскага штаба сфарміраваць нацыянальную каманду краіны. Важные и самые цікавыя навіны з жыцця Віцебскай вобласці даступныя ў інтэрнэце. Асобныя сюжэты і цэлыя выпускі навін. Актуальныя і папулярныя праекты тэлерадыёкампаніі «Віцебск» можна знайсці на афіцыйным сайце vtv.by. Заходзьце і падпісвайцеся на наш YouTube-канал. Далучайцеся да нас у сацыяльных сетках і месенджерах. На гэтым выпуск навін завершаны. Я з вамі развітваюся. Убачымся ў эфіры. По информации Витебска-Болгидромета, у ближайшие сутки по области будет переменная воблачность. Ночью местами, днем на большей части территории короткочасовые дожди, у особных районах навальницы. Ветер паўднёвы, ночью слабый, днем 4,9 метров за секунду. При навальницах порывы до 14 метров за секунду. Температура поветра ночью +7, +12, днем +18, +23. У Віцебску будзе пераменная воблачнасць, ноччу без істотных ападкаў, днём невялікі кароткачасовы дождж, магчыма навальніца. Вецер паўднёвы, ноччу слабы, днём 4,9 метраў за секунду. Пры навальніцах парывы до 14 метраў за секунду. Тэмпература паветра ноччу +8, +10, тэмпература паветра днём +22, +24.